Чаму немцы не дапамаглі беларусам у першую сусветную вайну? Ну вось літоўцам ці украінцам яны ж дапамаглі? Ці вось у 16 годзе 1916 абвясцілі аднаўленне польскай дзяржаўнасці, прычым у Баранавічах у Беларусі. Што ж не так з беларусамі? А можа і не было тут ніякіх беларусаў? З вами Катерина Водоносова ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння пра першую сусветную, пра першых немцаў, як у нас тут казалі, бо пасля ўжо былі другія немцы, зусім іншыя. Што тады адбылося? Ці быў у беларусаў шанец? Што пайшло не так? Пра ўсё пагаворым. І я нагадваю, што тут я выказваю свае думкі, а вы пасля напішыце ў каментарах свае, добра? Калі для вас гэта бяспечна. Дзякуй. Самае дзіўнае ў гэтай гісторыі тое, што немцам з рускімі ваяваць у 1914 як бы і не было патрэбы. За што ваяваць? За прынцыпа, як у нас па сённяшні момант кажуць. За тое, што Гаўрыла прынцып забіў аўстрыйскага эрцгерцага Франца Фердынанда ў Сараеве? Сур'ёзна. Пра той інцыдэнт, з якога ўсё пачалося, усе хутка забыліся. Кайзер абвесціў Расіі вайну 1 жніўня. Ужо пасля таго, як Расія пачала ўсеагульную мабілізацыю ў ліпені. Расія ўвязвалася ў тую вайну як агрэсар. 17 жніўня 14 першая руская армія зайшла ва ўсходнюю Прусію, а пасля адгрэбла. Немцы перайшлі ў контрнаступ на пачатку 15 года. У канцы жніўня ўзялі Брэсцкую крэпасць, ніякай гераічнай абароны тут чамусьці не было. І яшчэ менш гераічнымі былі падзеі ў Гродзенскай крэпасці, якая мела быць мега-цвярдыняй з металу, з бетону, а рускія яе самі высадзілі ў паветра, бо не ўмелі абараніць. А вось псаваць майно яны, канешне, ўмелі так. Таму масты ў горадню ўзарвалі, што не перашкодзіла, дарэчы, немцам пераправіцца праз Нёман. Рускія паўсюль адступалі, а Вільню, горадню, Ліду займала нямецкая 10-я армія. І тут давайте пра эпізод, пра які нам, прынамсі, у школе не распавядалі чамусьці. Пра бежанства. Здаецца, гэта звычайная для любой вайны справа, але тут не ўсё так проста. Калі вайна толькі-толькі пачалася, рускія яе сустрэлі як свята, з малебнамі, маніфестацыямі. Ура, мы зараз наваляем немцу! А калі справы пайшлі так сабе, армія звярнулася да старой, добрай тактыкі выпаленай зямлі. Адступаючы, яны забіралі з сабой людзей, а майно нішчылі. Прычым эвакуяваць у глыб Рашкі трэба было не толькі мужчын ад 18 до 50 здольных насіць зброю, але максімум насельніцтва. А каб людзям было весялей, запрацавала машына прапаганды. Германцы адразаюць жанчынам грудзі, выціскаюць вочы, гвалцяць, а яшчэ кожны немец мае рогі, ну ці хаця б адзін рог на шаломе Пікельхельме. Вялікую ролю ў гэтым цемрашальстве грала праваслаўная царква. Не дзіўна. Сяляне з Гарадзеншчыны, Віленшчыны, Падляшша, Берасцейшчыны грузіліся на вазы і ехалі на ўсход. Калі яны не хацелі самі, то дапамагалі казакі. Палячы сядзібы, цэлыя вёскі. Уявіце, у ліпені 15 года на адной толькі берасцейска-маскоўскай шашы між Кобрынам і Баранавічамі было 400 000 бежанцаў, добраахвотных і прымусовых. На 1 чэрвеня 1916 году бежанцаў з беларускіх губерняў было ўжо 1 340 000. І толькі 185 000 знаходзіліся ў Беларусі на ўсходзе, а большасць трапіла ў Тамбоўскую, Саратаўскую, Уфімскую, Арэнбургскую губерні, на Дон і гэтак далей. Толькі ў Маскве 128 000 беларусаў, у Петраградзе 100 000. У 1918 колькасць беларусаў-бежанцаў пераваліла за 2 мільёны і вярнулася добра, калі палова. І вось глядзіце, што атрымліваецца. Тое бежанства, а па факце дэпартацыя, закранула найперш праваслаўных з заходняй Беларусі, у значна меншай ступені каталікоў і юдэяў. Вакол Бельска, зараз гэта Польшча, засталося каля 100 праваслаўных сем'яў, проста пустка. Не дзіўна, што начальнік нямецкага генштабу Эрых Людендорф пісаў: «Восенню 1915 я хацеў зарыентавацца ў размяшчэнні беларусаў. Спачатку іх літаральна немагчыма было знайсці. Толькі потым аказалася, што гэта вельмі распаўсюджанае племя, але яно знешне спаланізаванае і знаходзіцца на такім нізкім культурным узроўні, што яму можна дапамагчы толькі шляхам доўгатэрміновага ўздзеяння.
Гэтую цытату часта выкарыстоўвалі, каб паказаць, вось беларусы-дзікуны. Але глянем па-іншаму. Людендорф не мог знайсці беларусаў, бо яны былі масава выселеныя. А заставаліся тыя, хто не мог выехаць, або палешукі, на якіх забыліся проста сярод усіх балотаў. Каларытныя, безумоўна, але дзікія. Немцы ж сапраўды пра Беларусь нічога не ведалі. Для іх гэта была нават не Вайс-Русланд, а Вест-Русланд, проста заходняя Расія. Першая нямецкамоўная кніга Вальтера Егера пра Беларусь выйдзе ў Берліне толькі ў 1919 годзе, калі будзе ўжо позна. Карскі па-нямецку выйдзе ў 1925. Зноў жа яго выдадуць немцы. Чаму пра гэта не падумалі беларусы? Чаму не адвакатавалі сябе на міжнародным узроўні? Гэта загадка. Такое пытанне ў космас. У кастрычніку 1915-го фронт стабілізаваўся па лініі Дзвінск-Баранавічы-Пінск. Ён так застыў ажно да лютага 1918-го. У 16-м годзе расійцы спрабавалі прарваць фронт большымі сіламі, але па традыцыі беспаспяхова. За марудлівасці, за раздзяўбайства. Прыемна, што ў расійскай арміі ёсць традыцыі. Па-расійскі бок ліній фронту ўсё было на ваенным становішчы. Была цэнзура, забарона партыяў, сходаў, выданняў, усе радасці жыцця. Больш за 500 000 беларусаў расіяне мабілізавалі ў армію і закінулі падалей на румынскі фронт. А замест іх у Беларусі аказалася больш як мільённая армія з расійцаў, буратаў, каўказцаў, латышоў, каго заўгодна, толькі не мясцовых. І пазней яны згуляюць злавесную роль. Але пазней. А па-нямецкі бок паўстаў Оберост, адміністратыўная адзінка, якой кіраваў Людендорф. Туды трапіла 109 000 квадратных кіламетраў разам з Курляндыяй, Літвой і Беластоцка-Гродзенскай акругай. Яшчэ частка беларускіх земляў аказалася ў вайскова-аператыўнай паласе перад самымі расійскімі акопамі. Там кіравалі чыста ваенныя, як тылавой зонай. Ну і вось, немцам трэба было неяк арганізаваць тут жыццё. Ад дарожнага руху да, не ведаю, грашовай сістэмы. Але спачатку трэба было разабрацца, хто тут жыве. Беларусы, палякі, яўрэі, літоўцы, латышы, татары. Узялі дадзеныя перапісу 1897 году, а ён уже не актуальны. Колькасць народу з таго часу прырасла, але дэпартацыі ўсё паблыталі. І ўрэшце немцы вырашылі не даваць прывілей нейкай адной нацыі, а дзяліць пароўну. Паглядзіце на плакаты той пары, яны шматмоўныя. То бок немцы першымі абкаталі шматмоўнасць на гэтых землях яшчэ да БССР, дзе ў 20-х было 4 афіцыйныя мовы. Адзінай легальнай формай грамадскай дзейнасці былі камітэты дапамогі ахвярам вайны. Яны ж фактычна сталі палітычнымі прадстаўніцтвамі нацыяў перад нямецкімі вайсковымі. Па-беларуску ў Вільні выходзіла газета «Гоман», яе рэдагаваў Вацлаў Ластоўскі. Цікава іншае. Немцы забаранілі адукацыю на расійскай мове і дазволілі на ўсіх іншых. Так паўсталі першыя беларускамоўныя школы на нашых землях. Пад канец 18-го году іх было 150, але ёсць звесткі пра 200-300. Так іх было меней, чым польскіх ці літоўскіх. Чаму? Бо тысячы беларускіх дзетак аказаліся пад Уфой і Арэнбургам, і там вучылі царкоўную грамату з яцямі, з ерамі. Немцы першымі ўвялі беларускую мову ў справаводства, бо насельніцтву выдалі двухмоўныя пашпарты па-нямецку і па-беларуску лацінкай. У тых пашпартах былі фота. Вельмі часта вяскоўцы першы раз у жыцці наогул бачылі сябе на фотаздымках. Самі ж немцы, пакуль фронт стаяў, адфоткалі тут літаральна ўсё. Ніхто раней так не дакументаваў гэты край. І гэты масіў інфармацыі яшчэ доўга будуць разграбаць гісторыкі і этнографы. Цікава, што яўрэі ў тых рэаліях цалкам нармальна ладзілі з немцамі, бо мовы падобныя, яны маглі паразумецца. Bilderschau Letzteneis, Białestoker Zeitung, Grodner Zeitung. Ідыш на старонках газет было куды больш, чым беларускай. Не кажучы пра тое, што ў кайзераўскай арміі служыла вялізная колькасць яўрэяў. Але ў самым выгадным становішчы аказаліся палякі. Бо там была ўжо дзяржаўніцкая ідэя пад ключ. Так, у лістападзе 1916-го быў выдадзены акт двух імператараў пра аднаўленне польскай дзяржаўнасці. Прычым у Баранавічах, бо туды з Валыні перакінулі польскія часткі. Але што там беларусы? Няўжо яны не скарысталіся гэтым акном магчымасцяў?
Сябры, хвілінку ўвагі, не забывайцеся пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вы не ў Беларусі, калі для вас гэта бяспечна. А таксама не забывайцеся, калі ласка, пра данаты, калі вы лічыце, што наш прадукт годны, цікавы, і калі вы хочаце, каб мы выходзілі і надалей. Дзякуй вялікі. Беларускі актыў, які аказаўся на занятых немцамі тэрыторыях, разумеў, што шансы невялікія насамрэч, бо інтарэс немцаў датычны Расіі вайсковы. Максімум гэта стварыць польскую дзяржаву як буфер, а далей ужо дамаўляцца па тэрыторыях. Але трэба нешта рабіць. Так паўстала ідэя аднаўлення Вялікага княства Літоўскага. Яе прамоўцілі браты Луцкевічы. Чарговая ідэя – Злучаныя Штаты ад Балтыкі да Чорнага мора. Яе беларусы агучылі на канферэнцыі ў Лазанне летам 16-го. На той канферэнцыі сустрэліся фіны, эстонцы, украінцы, літоўцы, палякі, грузіны, 23 нацыянальнасці, каб вырашаць, як жыць пасля Расіі. Так вымалёўваўся саюз чатырох – літоўцаў, латышоў, беларусаў і украінцаў. Квартэт, які, канешне, стаяў косткай у горле і расійцам, і палякам. Дамовіцца так і не атрымалася, бо кожны ж хацеў жыць у сваёй нацыянальнай дзяржаве, усе ўжо былі дарослыя. І вось наступіў люты 1917-го. Да Беларусі даходзіць навіна, што ў Петраградзе рэвалюцыя. Падзеі раскручваюцца вельмі хутка. Фронт сыпецца, немцы заходзяць у Менск, а пасля выходзяць да Дняпра, амаль да старых межаў Вялікага княства Літоўскага. Беларускі актыў, раскіданы па два бакі фронту, сустракаецца ў Менску, і гэта гісторыя пра абвяшчэнне БНР 25 сакавіка 1918 году. Давайте гэта пакінем на асобную серыю, добра? Там вельмі цікава. Але адна справа абвесціць, а іншая ўзяць уладу. Немцы пра гэта ўсё проста не думаюць, ім не да таго. Нават знакамітая тэлеграма беларускіх палітыкаў кайзеру Вільгельму, яна проста ідзе ў спам. То бок Берліну, абсалютна не да беларусаў. Адзіны, каму не пофіг, гэта камандуючы 10-й нямецкай арміяй генерал Эрых фон Фалькенгейм. Ён гатовы аддаць беларусам усю цывільную ўладу, земствы, гандаль, асвета, бярыце на здароўе. Фактычна ўсё апроч самага важнага – дазволу на стварэнне сваёй беларускай арміі. Але яе пакуль набіраць няма з каго. Чалавечага рэсурсу проста няма. Палова ў бежанстве, палова на румынскім фронце ў акопах. Хто ведае, чым бы скончылася гэтая супраца, каб не рэвалюцыя ў Германіі ў лістападзе 18-го. Тады ўжо і нямецкім генералам стала зусім не да Беларусі, бо ў Берліне і ў Мюнхене пачаліся вулічныя баі, і ўсё. Кожная акупацыя – гэта, канешне, акупацыя. Немагчыма ідэалізаваць чужынца, які прыходзіць да цябе ў дом са зброяй. У яго ёсць заўжды свой інтарэс. Гэта не гуманітарная місія. Але напрыканцы хочацца прывесці адзін эпізод з успамінаў палітыка Юрыя Сабалеўскага. На пачатку 1918-го ў Менску беларуская дэлегацыя пайшла да генерала Фалькенгайма, тыпу, салдаты Пайткойдэнава забралі ў кагосьці-то там быдла. І вось гэты генерал, ён выслухаў, папрасіў прабачэння і сказаў: «Салдат заўсёды ва ўсіх народаў ёсць салдатам, і цяжка кантраляваць яго ўчынкі, калі ён сутыкаецца з цывільным насельніцтвам. Мы стараліся шанаваць ваша права. Мы скора расстанемся, і да вас прыйдуць вашыя. І хто ведае, ці вы пад уладай сваіх не будзеце нас, сённяшніх ворагаў, успамінаць добрым словам». На выхадзе стаяў нямецкі афіцэр з грашыма, кампенсацыяй за тую рэквізіцыю пад Койдэнавым, а ўжо праз некалькі дзён апошнія эшалоны немцаў адыходзілі з Менску на захад, а пры семафорах у Менск стаялі цягнікі з бальшавікамі, з Барысава. Кожанкі, кубанкі, падвалычка, кароткія рэплікі, стой сюда, расстраляць. Тыя сотні тысяч дэмаралізаваных п'яных чужынцаў у расійскіх мундзірах, але ўжо без пагонаў, яны сталі новай уладай. Хто был нічым, тот стал павсюду. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Што вы пра гэта ўсё думаеце? Як ставіцца да тых першых немцаў, да той вайны? Ці была яна для беларусаў отечественнай, як нас зараз пераконваюць? Ці быў тады шанец для нас? Пішыце ў каментарах. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.